ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Май ласку выбавіць мяне, Божа, Пане, паспяшайся мне на дапамогу, Ты моя дапамога і мой збаўца, не спазняйся, Пане. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой Эўхарыстыі у 18-ю звычайную нядзелю. Збіраемся разам тут у нашай лідскай фары, каб адсвяткаваць Дзень Пана. 18-ю звычайную нядзелю, каб падзякаваць Богу за ўсе дары ласкі, якія мы ад Яго атрымалі. На пачатку гэтай імшы прадставім Пану Богу ўсе нашыя просьбы, з якімі мы прыходзім да Бога. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца ў інтэнцыі болю Станіслава, якога мы ўспамінаем у 50-ту гадавіну пасля смерці, таксама Станіславу, якую мы ўспамінаем у 20-ту гадавіну пасля смерці, выпрашаючы аб жыцці вечным для іх. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшылі я думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх імёнаў святых і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашого. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
помолімся. Падтрымлівай, Пане, Твоих верных и одари вечной добрынёю тых, кто признає Тебе Створителем и Паном, однови дадзенае им жыццё, и захавай адноўленае праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою живе и валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе веки вечныя. Читання книги Зыходу. У тыя дні пачала уся супольнасць наракаць у пустыні, і казалі сыны Ізраіля супраць Майсея і Аарона: лепш бы мы загінулі ад рукі Пана у зямлі егіпецкай, калі сядзелі пры катле з мясам і спажывалі ўдосталь хлеба. Вы прывялі нас у гэтую пустыню, каб замарыць голадам увесь сход. Тады Пан сказаў Майсею: вось я пралью на вас хлеб з неба, і штодня народ будзе выходзіць і збіраць, колькі трэба на дзень, каб не выпрабаваць яго, ці будзе ён паступаць супраць майго закону, ці не. Я пачуў нараканні сыноў Ізраіля. Скажы ім: вечарам будзеце есці мяса, а раніцай будзеце насычаны хлебам, і спазнаеце, што я Пан Бог ваш. Увечары наляцелі перапёлкі і пакрылі ўвесь стан, а раніцай раса лягла вакол лагера. Калі ж раса знікла, на паверхні пустыні з'явілася нешта дробнае і зярністае, нібы іней на зямлі. Убачыўшы гэта, сыны Ізраіля казалі адзін аднаму: што гэта? Бо яны не ведалі, што гэта. Тады Майсей сказаў ім: гэта хлеб, які Пан даў вам для спажытку. Гэта Слово Божие. Хлеб небесный дал нам Пан. Хлеб небесный дал нам Пан. Усе чули, что мы, что познали, про что расповедали нам айцы. Расскажем будучему поколению про хвалу Пана и ягоную моц. Хлеб небесный дал нам Пан, але ён загадаў хмарам з вышыні і адчыніў брамы нябёсаў, і проліў быццам дождь на іх ману для ежы, і даў ім нябеснае зерне. Хлеб небесный даў нам Пан. Чалавек спажываў хлеб анёлаў, ён паслаў ім ежы удосталь, прывёў іх у зямлю сваю святую, на гару, якую здабыла яго правіца. Хлеб небесный даў нам Пан. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, кажу гэта і сведчу Пану, каб вы больш не жылі, як жывуць язычнікі у марнасці свайго розуму. Не гэтаму вы навучыліся ад Хрыста, калі сапраўды чулі пра Яго і вучыліся ў ім паводле праўды, якая ёсць у Езусе. Але таму, каб адкінуць ранейшыя паводзіны і свайго старога чалавека, што знішчае сябе з манлівымі пажадлівасцямі. Таму, каб аднавіць дух вашага розуму і апрануцца ў новага чалавека, створанага паводле Бога ў справядлівасці, святасці і праўдзе. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
кожным словом, что выходит с уст Божьих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі. У той час, калі людзі ўбачылі, што тут няма ні Езуса, ні ягоных вучняў, селі ў чаўны і прыплылі ў Кафарнау, шукаючы Езуса. Калі ж знайшлі яго на другім беразе мора, сказалі яму: «Рабі, калі ты прыбыў сюды?» Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаеце мяне не таму, што бачылі цуды, а таму, што з'елі хлеб і насыціліся. Клапаціцеся не пра ежу, якая гіне, але пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын чалавечы, бо яго прызначыў Бог Айцец». А яны сказалі яму: «Што нам рабіць, каб выконваць справы Божыя?» Езус адказаў ім: «У тым справа Божая, каб вы верылі ў таго, каго Ён паслаў». Народ сказаў Езусу: «Які ж ты зробіш цуд, каб мы бачылі і паверылі табе? Што учыніш? Айцы нашы елі манну ў пустыні, як напісана: хлеб з неба даў ім есці». Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, не Маісей даў вам хлеб з неба, але Отец мой дае вам сапраўдны хлеб з неба. Бо хлеб Божы ёсць той, які сыходзіць з неба і дае жыццё свету». Тады сказалі яму: «Пане, давай нам заўсёды такі хлеб». Езус адказаў ім: «Я ёсць хлеб жыцця. Хто да мяне прыходзіць, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не будзе прагнуць». Гэта слова Пана. Умілаваныя ў Хрысце Пана, браты і сёстры, у сённяшнім Євангелії мы чуем, як людзі шукаюць Езуса. І Езус нам адкрывае такую таямніцу, навошта яны яго шукаюць. Не таму, што ён Сын Божы, не таму, што ён чыніў некія цуды, а таму, што накарміў іх. Напэўна, ежа займае ў нашым жыцці вельмі важную роль. Шмат клапоцімся пра ежу, шмат грошай на гэта выдаем, бо любім і паесці, каб смачна было паесці, не толькі ў хаце яму, але час ад часу дзесьці выбіраемся, каб насыціць свой голад. Сёння мы чуем, што ёсць трошкі іншы голад, трошкі важнейшы голад, не трошкі, але важнейшы голад. Але, на жаль, вось гэты голад не так шмат людзей адчувае. Напэўна, калі паглядзім трошкі ў мінулае, назад, некаторыя, можа, і памятаюць гэтыя часы, некаторыя чулі пра гэтыя часы, калі не было святароў, касцёлы былі зачыненыя, і верыць у Бога нельга было, але людзі прагнулі Бога, прагнулі пабыць на імшы, прагнулі паспавядацца, прыняць святую камунію, але, на жаль, такой магчымасці не было. І збіраліся, дзе касцёлы адчыненыя, нават самі маліліся, праводзілі набажэнства нядзельнае, слухалі Слова Божае, каб пазнаваць Бога, каб праслаўляць Бога. Таксама, калі хто
размаўляў са старэйшымі святарамі, якія былі ў вязніцы, якія за сваю веру былі пераследаваныя. Ім тоже было забаронена адпраўляць святыя імшы. І шмат рознай інфармацыі апавядалі, ў інтэрнэце можна пачытаць, як гэтыя святары пыталіся як бы адправіць святую імшу. Ведаем, што для імшы трэба і віно, і хлеб. І вось яны гэта шукалі. Часамі памагалі, часамі самі з ізюму неяк віно гэта выдабывалі. Рабілі хлеб, каб толькі адправіць святую імшу. Бо адчувалі гэты голад. І людзі, якія там былі, таксама гэтага вельмі моцна прагнулі. Сёння, калі ўсё гэта ёсць, на жаль, не цэняць некаторыя людзі, не прыходзяць да Бога. Бачым, як в сённяшнім першым чытанні таксама згаладаліся ізраільцяне, хоць Бог даў ім свабоду, выйшлі з няволі, выйшлі з рабства. І яны кажуць, лепей б мы ад рукі Господа памерлі ў Ізраілі, але зато былі б сытыя. Мелі б і хлеб, і мяса. Не патрэбна нам эта свабода. І Jesús нам кажа, не клапаціцеся пра гэту ежу, якая гіне, але клапаціцеся пра тую ежу, якая дае нам жыццё вечнае. Ежа, якую дасць вам Сын Чалавечы. І, напэўна, варта кожнаму з нас памятаць, што найважнейшае для нас – гэта ежа, якая дае жыццё вечнае. Это, конечно же, Божье Слово, якое мы слухаем, калі читаем Святое Писание, калі ў касцёле слухаем Божье Слово, калі выконваем Божую волю, таксама насычаем гэты голад духовны, а перадусім падчас Святой Еўхарыстыі. Сам Jesús Христос прыходзіць на алтар, сам прыходзіць у гэты хлеб і пад відам хлеба дае нам сябе самога да спажытку, каб мы атрымалі жыццё вечнае. Таму будзем цаніць і дзякаваць Богу за гэты дар Еўхарысты, за тое, што маем такую магчымасць заўсёды быць на святой імшы, прымаць святую камунію і будзем з гэтага карыстацца. Аман. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, всього бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Jesúsa Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. З неба і ўцелавіўся Духа Святого. Дзева Марыя, стаўся чалавекам, быў укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруча Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пане Жыватворцу, які з Дзіця і Сына паходзіць, разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амин. Бог чакае нашых шчырых малітваў, таму праз пасрэдніцтва Jesúsa Христа узнясём да нашага нябеснага Айца супольныя малітвы.
Молимся за святый костел, каб ён верно обвяшчаў людям Евангелие и закликал их до навертания. Тебе просим. Молимся за нашу диецезию, каб захоўваючы еднасць со своим пастырам, яна была верная Пану Богу. Тебе просим. Молимся за тых, хто терпіць за недахопу любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці бязмежную любоў Бога Айца. Тебе просим. Молимся за дзяцей, якія прыступілі ў гэтым годзе да першай святой камуніі, каб яны пастаянна паглыблялі сваю еднасць з Езусам Христом. Тебе просим. Молимся за земляробаў нашай айчыны, каб, карыстаючыся плёнам іх працы, народ аказваў ім сваю павагу і ўдзячнасць. Тебе просим. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы умелі святкаваць нядзелю, Дзень Пана, прысвячаючы наш час Богу і бліжнім. Тебе просим. Молимся за памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за Болют Станіслава, якога мы ўспамінаем у 50-ту гадавіну пасля смерці, Станіславу, якую ўспамінаем у 20-ту гадавіну пасля смерці, і за нашых блізкіх памерлых, просячы Бога аб міласэрнасці, каб падарыў іх ласкай вечнага жыцця разам з усімі святымі ў небе. Цябе просім. Усемагутны Божа, ад Цябе паходзіць усялякае добро. Умацуй нашу веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя, праз Хрыста Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру Тваю, на праславленне і хвалу імя свайго, так само і ўсяму касцёлу святому. Міласэрны Божа, з ласки Тваёй асвяці гэтыя дары, якія мы прыносім Табе як духоўную ахвяру, і ўчыні, каб мы самі сталі для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды складалі Табе падзяку, Пане Святы Ойче, всемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыню Духа Святога, дзеля хвалы Тваёй бязмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, Святый, Бог всемогутний,
Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христус воскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Станіслава, Станіславу і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Панай Марыяй, со святым Юзафам, яе абраннікам, со святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб за імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: «Як
Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Во Твоё валадарство, моц века. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш, валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варт, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здаровая душа. Твою любовь. Смерть
Помолимся. Боже наш Отче, тули неспынной, опекою все, кого Ты обновляешь небесным сакраментом, не отмовляй ему своей да помозе, и учини годными вечного збавления, праз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Маті Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження. Прошу Тебе в інтенції этого ненародженого дитяті, хочу усиновить, якое знаходиться в небезпеці аборту. Каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў парафіяльнай аб'явы. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Фатімскай, аўторак Маці Божай Добрай Рады, серада Маці Божай Нястомнай Дапамогі, чацвер безаганнага зачацця Найсвяцейшай Паны Марыі, у пятніцу Маці Божай Ружанцовай і ў суботу Маці Божай Міласэрнасці, нядзеля 18 гадзіне Маці Божай Шкаплернай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 5 жніўня успамін Найсвяцейшай Паны Марыі Кангрэгацкай Снежнай, 6 жніўня свята перамянення Пана, святыя імшы ў нашым касцёле, як у звычайны дзень, у 8, 9:30 і 18:30 у Ваверцы парафіяльны адпуст. 8 жніўня ўспамін святога Дамініка, святара, 9 жніўня свята святой Тэрэсы Бенедыкта ад Крыжа, Эдыты Штайн, паны мучаніцы, апякункі Еўропы. 10 жніўня свята святога Лаўрэнція, д'якана і мучаніка. У гэтым годзе, як і ў мінулым, прагнем арганізаваць душпастырскую акцыю дапамогі дзецям з малаабяспечаных і шматдзетных сем'яў, якія маюць цяжкасці пры падрыхтоўцы дзяцей да навучальнага года. У школу з Божым благаславленнем і людской дапрынёй. Дапамагчы можа кожны. Вы можаце дапамагчы дзецям, перадаўшы для іх тавары для школы, партфелі, пеналы, сшыткі, фарбы, клей, альбомы для малявання, гумка, каляровая папера, каляровыя алоўкі, фламастэры, ручка, шарыкавая і іншая. Абсалютна любая рэч, перададзеная вамі для дзяцей, дапаможа дзецям пачаць новы навучальны год з усмешкай і радасцю. У касцёле вызначанае месца, дзе стаіць коробка, у якую можна скласці. Это па вашай левай старане, каля Маці Божай, каля алтара Маці Божай Вастрабрамскай. У днях з 19 по 25 жніўня пры нашай парафіі адбудуцца канікулы з Богам, адпачынак пры парафіі. Дзеці праводзяць больш паловы дня пры касцёле, цікавыя гульні, забавы на свежым паветры, спевы, малітвы, заняткі ў групах. Яшчэ шмат розных цікавых рэчаў. Больш падрабязны план будзе вывешаны пазней. Сардэчна запрашаем дзетак на гэты адпачынак. Як у мінулую нядзелю ўжо аглашаў, таксама з 12 по 16 жніўня мы з моладдзю едзем таксама на адпачынак, так званы паход нашай лідскай фары, і таму запрашаем моладзь прыняць удзел у гэтым адпачынку. Все ганіце сваіх дзяцей, унукаў разам з намі на адпачынак. І таксама моладзь запрашаем не баяцца запісвацца. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас і вашай сем'і Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай.
на тыдзень працы абавязкаў прымем Божае благословление. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. О, збавча гости годности, долю до небес средишь брат, ну и строгий нам верности, дай силы помочь, если нам еднему в Троице władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym ojczyzny kraj darzy nas. Amen. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, Бог сходит с неба, с неба. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, Бог сходит с неба, с неба. Настанет день, настанет день, настанет день, и хочет всех Господа. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и заучить Ему хвала. Все народы славят Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе, Бог сходит с неба, с неба. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.